прывітанне тым, хто глядзіць нас праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама праз наш канал на Ютубе. Мы ў эфіры, госці нашай студыі, гэта блогер, аўтар праграмы «Дарагія расійскія друзья» Северын Квяткоўскі. Прывітанне, Северын. Прывітанне. І гісторык, экскурсавод, аўтар і вядоўца праекта «Вандроўкі ў мінулае» Павел Дюсекаў. Добрый дзень. З чаго пачнем, сябры? Пачнем мы, уласна кажучы, з дарагіх расійскіх сяброў. Зараз паглядзім тое, што нарыхтаваў, запісаў для нас Северын. Сённяшні выпуск праграмы прысвечаны вельмі актуальнай тэме. У якой жа ўсё ж такі вайне беларусы удзельнічалі? Айчынныя гісторыкі называюць яе вялікай айчыннай вайной, традыцыя савецкая. Сусветныя гісторыкі называюць яе другой сусветнай вайной, традыцыя сусветная. Як тут паразумецца, каму што больш цікава і каму што больш імпануе, глядзім відэа. Дорогие российские друзья, мои знакомые экскурсоводы часто мне рассказывают такую историю. Туристы из России задают вопрос: а почему вы войну называете не Великая Отечественная, а Вторая мировая? Ведь это наша общая история, наша общая война. Объясняю. Белорусы, жители Беларуси, вступили в войну в 1939 году, в начале сентября. Например, Брестскую крепость и город Брест немцы бомбили уже 2 сентября. Налет повторился 10 сентября. Также бомбили белорусские города Гродно и Барановичи. Немцы подошли к самому городу Кобрину. Западная Беларусь была в составе польского государства. Естественно, что многие мужчины служили в польской армии. В том числе защищали Брестскую крепость от немцев. Что касается слова «отечественное», навряд ли для жителей Западной Беларуси отечеством называлась Москва, Кремль, так же, как и для жителей Восточной Беларуси, для многих жителей Восточной Беларуси, которые пережили сталинские репрессии. Что есть отечество? Где его границы? Там, где их провел более сильный в военном плане? Или отечество – это то, что находится в душе человека? Жду ответы в комментах под этим видео. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Северын, як прыйшла ідэя менавіта такой праграмы, менавіта на такую тэму? Дзе тут праблема? Ну, па-першае, не ўсе беларускія гісторыкі называюць айчыннай. Я ўжо заўважыў, што даўным-даўна, ўжо не першы год, все ж такі імкнуцца трымацца фармулёўкі другая сусветная вайна. Ідэя прыйшла таму, што дастаткова часта мае знаёмыя экскурсаводы, які працуюць у тым ліку з турыстычнымі групамі з Расіі, яны сутыкаюцца з пытаннем дарагіх расійскіх друзей про то, что а почему вы называете нашу общую войну не Великой Отечественной, а Второй мировой? Ведь это там на Западе вторая, а мы же все вместе, как бы. І я зразумеў, што гэта рэальная праблема уяўленняў і што людзі сапраўды не ведаюць, што беларусы уступілі у жыхары зямлі беларускай уступілі у вайну на пачатку верасня 1939 года. Так, давайте гістарычную праўду крыху адкладзем. Павел, я думаю, што наўрад ці атрымліваецца абмінуць тэму сусветнай ці айчыннай вайны ў экскурсіях па Мінску. Я думаю, што так ці інакш, бадай што ў кожнай экскурсіі яна ўсплывае. Як вы называеце гэтую вайну і чаму? Ну, я амаль заўжды называю другой сусветнай. Мне так зручней, я так прывык. Сказаць, каб ужо занадта так падыходзілі, пыталіся, як ты яе называеш. Мне такога не было, але часам пытаюцца. Вось, і ты распавядаеш пра заходнюю ўсходнюю Беларусь, таму што у чалавека гэта не на слуху. Вось, не, заходняя Украіна звыкліся, там нешта ёсць са Львова. У нас не так. І распавядаеш пра верасень, пра пачатак вайны, пра тых салдат, якія былі ў войску польскім, якія ваявалі ўжо з 1 верасня. Вось, і, канешне, калі браць Беларусь менавіта як людзей, то яна для нас пачыналася нашмат раней, чым 22 чэрвеня 41-го. А 2 верасня бомбілі Берасце.
і 10-го. Яшчэ таксама пазней бамбілі Горадню, бамбілі Барановічы немцы. І я, напрыклад, не ведаў адносна недавно, да, што немцы дайшлі да Кобрына. Да Кобрын под, в принципе, Брестом. Ну, не зусім, это досыць... Километров 40. Ну, тым не менш. Ну, яны... Павел, яшчэ наўздагон пытанне да цябе. Якія турысты задаюць гэтае пытанне? Ўсё ж такі гэта расійскія турысты, якія прыязджаюць у Мінск і замаўляюць экскурсію, ці гэта беларусы, якія таксама? Я думаю, гэта ўсіх цікавіць, таму што нейкі свежы позірк на вайну, калі ты нешта новае распавядаеш людзям, яны цікавяцца, як яно было агульна, а потым ужо ў прыватнасці ў нашым горадзе. Я, дарэчы, думаю, сябры, што тыя расійскія турысты, якія прыязджаюць сюды і замаўляюць экскурсіі, гэта лепшыя людзі, якія прыязджаюць адпачываць у Беларусь, таму што, відавочны інтарэс ўсё ж таки да нашай зямлі, каб не просто тут, я не ведаю, адпачываць, ездзіць у санаторыі ці там пахадзіць па барах, да, але і нешта даведацца. А ўвогуле, вось якія пытанні задаюць расійскія турысты? Што ім яшчэ, магчыма, бывае незразумела пра Беларусь, пра тое, што вы распавядаеце? Апошнім часам усё гэта вельмі памянялася, таму што 10 до 14 года турыстаў рускіх было нашмат больш. Ага. Вось, іх з тых часінаў у разы стала паменш, і бывала розна, і пра Беларусь і Беларусію пыталіся, і пра саюзную дзяржаву, і пра тое, ці там хочуць тут у Еўрасаюз, ці хочуць тут у склад Расійскай Федэрацыі, ледзь не сказаў імперыі. Вось такія вось былі пытанні, цікавяцца паўстаннямі, цікавяцца, чаму так шмат касцёлу. Таму што для еўрапейцаў Беларусь жа по факту, калі яны сюды едуць, для іх гэта такі маленькі Савецкі Саюз. А расіяне, калі сюды едуць, яны, у іх по факту гэта такая маленькая Еўропа, у нас, да? Вось, таму што, глядзі, для паляка праспект гэта, Андрел. Не, у іх ёсць, канешне, свой адукацыйны гэта цэнтр, але ўсё адно. Яны бачаць тут шмат савецкага, яно ў вочы, да? Калі расіянін прыязджае, ён знаёмы з савецкай архітэктурай, ён заўважае касцёлы, замкі, сярэднявечныя вуліцы, ратушу, ён не ведае, што такое магдабургскае права, і для іх гэта вось атрымаецца, што кожны тут глядзіць нешта сваё, стукаецца з нечым незнаёмым. Цікава, Беларусь, як і ў знешняй палітыцы, імкнецца глядзець і на захад, і на ўсход, так і тут, але можа нават не так, а наадварот, для Еўропы мы Савецкі Саюз, для Расіі Еўропа, хто ж мы насамрэч, я думаю, можна будзе прысвяціць гэтаму адну з хуткіх праграм, а зараз вернемся да гістарычнай праўды. Я, дарэчы, хацеў бы, прабачце, перад тым, як вярнуцца да гістарычнай праўды, самому мне цікава, я чытаю ваш праект «Вандроўкі ў мінулае» на Фейсбуку, і мне вельмі цікава, як вы тлумачыце вашым экскурсантам, неважна, адкуль яны прыехалі, чаму ў Менску так мала засталося помнікаў архітэктуры, дарэвалюцыйных, скажем так, як у нас прынята? Ёсць такая лічба, тое, што я чытаў, што ў дарэвалюцыйным Мінску гэта каля 3000 камяніц, 550 іх пасля Другой сусветнай вайны, і да нашых дзён дайшло менш за 200. З 3000 засталося 200. Да, з 3000 засталося 200. Але пасля вайны захавалася 550. Да, 550. То бок яшчэ 300 было знішчана недзе ў вось апошнія вось гэтыя 70. Да, канешне, мы, на жаль, працягваем губляць гістарычныя помнікі амаль штогод, электрастанцыі, як самае гэта, і паўночны завулак, і вось, і малы гасцінны двор, які быў на плошчы Свабоды, які знеслі, калі метро будавалі. Вось, тут праблема ў тым, што ёсць такая пагаворка, што Мінск, ён быў знішчаны немцамі. Падчас бамбёжак немцам бомбілі не ўвесь горад. Немцам трэба было бомбіць чыгунку, ім трэба было бомбіць дарогі. Вось, канешне, бомбы падалі на цэнтр горада. Вось, але калі глядзіш на іх уласныя фотаздымкі, а немцы да нас не тое, што з аэрафотаздымкамі прыляцелі, і такіх кадраў 41 года вельмі шмат. Вось, немцы, яны ў 41 годзе мелі вельмі шмат на руках прыватных фотоапаратаў. Я імкнуся у сваіх турыстаў высвятляць, дык у вас, калі фоцікі з'явіліся свае,
атрымліваецца у немцаў быў у руках 41 годзе, а ў нас яны тут з'яўляліся з добрай паловы 60-х, летняй пачатку 70-х гадоў вось у руках свой падтрымаць. І суадносна зараз на замежных аўкцыёнах існуе вельмі шмат фотаздымкаў, вось якія ўнукі праўнукі тых салдат выстаўляюць, вось купляеце, там Менска часам цэлымі альбомамі, я такія альбомы бачыў, сканіраваў, вось з імі працаваў, і на іх бачна, што да, цэнтру гораду не пашанцавала вельмі моцна. Вось і гасцініцы Еўропа ў тыя часы, на жаль, скончыць сваё існаванне, і Паріж, там, дзе зараз уваход у станцыю метро Кастрычніцкая. Это вы про 41 год. Да, гэта 41 год, вось, таму што, ну, гэта кадры менавіта акупацыйныя. Вось, ідуць, але шмат якія дамы, горад жа бамбілі двойчы, у 41 годзе нямецкая авіацыя, у 44 годзе савецкая авіацыя. Вось, і ў 44-м, напрыклад, гарэў той самы дом афіцэраў, які таксама было пытанне выратаваць, не ратаваць. Вось, замініраваны былі ўсялякія будынкі, але наш горад, на жаль, у адрозненні ад Варшавы, вось, у нас была прынята зусім іншая канцэпцыя яго аднаўлення пасля вайны. То бишь, ну, варшавякі літаральна, вось, жывучы ў зямлянках 10 гадоў аднаўлялі Варшаву, якая на 95% была знішчана. Наш горад, будучы знішчаны працэнтаў на 50-60, вось, яго вырашылі не аднаўляць. Спачатку думалі пакінуць у руіны як музей, потым вырашылі ўсё-такі на гэтым месцы адрадзіць сталіцу. І будынкі старыя, якія не ўпісваліся ў новую канцэпцыю, ну, калі праспект пашыралі, мянялі яму яго на накірунак, і будынкі, якія проста былі, груба кажучы, 4 сцяны стаялі, іх не рэстаўравалі, іх знішчалі. Вось, і ў гэтым, ну, як па мне, вялікая бяда горада, таму што вельмі шмат чаго можна было захаваць, і вельмі шмат чаму можна было б сёння радавацца. Самы такі, напэўна, яскравы прыклад – гэта воданапорная вежа, якая стаяла каля дома афіцэраў. То быў бы зараз які-нибудь шыкоўны панарамны рэстаран. То бок вось гэта, як бы так сказаць, заклінанне, якое я яшчэ памятаю са свайго дзяцінства 80-х, што вось ва ўсім вінаваты немцы, яна не зусім тут да канца спрацоўвае. Часткова. Гэта праўда, таму што ўсё ж такі падчас вайны, да вайны і падчас вайны, я так разумею, 5/6 будынкаў, калі мы кажам пра 3000 і пра 550, да, 5/6 будынкаў было знішчана, да? Але вось з гэтай 1/6 яшчэ палову з таго, што засталося. Ну, варшавякі аднавілі, а ў 44-га, калі я не памыляюся, па 50-й год Мінск было забаронена здымаць, і яго было забаронена фатаграфаваць. І таму ёсць, напрыклад, такі мастак, як Анатоль Наліваеў, якому пашанцавала быць хлопчыкам з фатаграфічнай памяццю, так, які маляваў Мінск дома падпольна, і там мы ведаем, як усё гэта выглядала. Але мне, напрыклад, некалькі разоў шанцавала, мне прыносілі фотаздымкі, якія рабіліся ў тыя часы прафесіяналамі для аднаўлення горада, і ёсць панарамныя фотаздымкі горада пасля вызвалення, дзе бачна, што вельмі шмат дамоў, яны яшчэ стаялі. Вялікая колькасць будынкаў была знішчаная пасля вайны, але давайте вернемся ўсё ж такі да падзеяў 39-го і 41-го года. Маладым слухачам нагадаю, што 1 верасня пачалася Другая сусветная вайна. Нацысцкая Германія ўвайшла на тэрыторыю Польшчы. 17 верасня Савецкі Саюз са свайго боку ўвайшоў на тэрыторыю Польшчы, якая польскай была... дзяржавай. Ну, трэба адрозніваць. Другая рэч паспалітая. Трэба адрозніваць краіну ад дзяржавы. Краіна Заходняя Беларусь, скажем так, была ў складзе польскай дзяржавы. Ну так, это вельмі важна, бо блытаніна з тэрмінамі, яна мяжа праходзіла пад Мінскам недалёка у раёне Ракава, напрыклад, да, калі даць такой геаграфічны арыентыр. Існаваў цягнік Парыж негарэлая. Ну, ёсць версія, што складана паверыць, але проста ў негарэлым у той час сканчалася вось гэтая польская дзяржава і пачынаўся з іншага боку Савецкі Саюз. Вельмі важны яшчэ нюанс, калі казаць пра азначэнні, да, дэфініцыі. Ёсць канцэпт, якога я таксама прытрымліваюся, што БНР у 20-м годзе з захаду была акупавана Польшай, з усходу РСФСР. Вось, таму заходняя Беларусь была пад акупацыяй польскай, заходняя частка БНР, а пасля Савецкі Саюз акупаваў і усходнюю, ну таксама ў 20-м годзе, да. Ну, гэта калі казаць пра дэфініцыі, што тады было Беларусь, не Беларусь, факт застаецца, што ёсць земля, і былі людзі, і яны служылі ў войску польскім, ну, в польскай арміі, напрыклад, Максім Танк.
які не проста вядомы паэт, ён быў дзеячом камуністычнай партыі вялікім, Верховного Совета БССР. Ну, карацей, партхозактыў, да, пасля. То есть вядомы чалавек, знакавы шмат. Ён пабываў в палоне, напрыклад, в нямецкім, у польскай форме там. Берасцейскую крэпасць польская армія трымала до 20-х числаў верасня. Спачатку адбіваліся ад немцаў, пасля ўжо ад савецкіх войскаў. І, ну, бачиш, ти сам кажеш, польська армія, польське войско, да? Войско польської держави, звісно. Ну, ось, і при чим тут білоруси? Так вони там були. Ага, ну так ось це треба проговорити. Живі люди, наші. То, що це були наші живі люди. Да. Ну, і знову ж, вельми цікава ситуація, да? Я назіраю гэту дваіснасць у трактоўцы гістарычных фактаў шмат дзе. Напрыклад, Іван Сусанін завёў польскіх жаўнераў у болото, да? Не, ну это просто неадукаванасць. Не, ну это альбо падман, альбо неадукаванасць. Хто такія польскія жаўнеры, да? І зноў жа, калі мы кажам пра вялікую айчынную вайну, да, таго ў 1939 годзе гэта Германія і Савецкі Саюз напалі на Польшу. Да? Ну вось, калі вось укладаць гэтыя факты адзін за адным урэчышча, да, адно, напалі на Польшчу, Польшча знікла і вось Беларусь уз'ядналася, як бы, да? Калі мы разглядаем гэтую сітуацыю з гледзяча другой сусветнай вайны, ўсё становіцца на свае месцы. Ну як становіцца на свае месцы? А што такое айчына? Бацькаўшчына, айчына, што гэта? Ну, складанае пытанне. Я думаю, заскладанае для нашага сённяшняга эфіра. Да не, оно вельмі, насамрэч вельмі простае. Уявіце сабе, заходні беларускі хутар. Там жыве селянін, да, якога, міма яго прайшло за 20 гадоў, улада змянілася, і дзяржаўных, тым ліку, некалькі разоў, і вось прыйшлі, напрыклад, саветы ў 1939 годзе. І з якога пераляку Кремль, Москва для яго айчына? Вялікая айчына. Я табе аргументы выкладаю просто. Я просто могуць выкладаць... Я ще раз скажу, для этого человека это близко не айчына. І ён змагаўся з нацыстамі, ну, грубо кажучи, за свой хутар. Добра, але чаму ты лічыш... А не за Сталіна, там, не за родину. Чаму ты лічыш яго айчынай Мінск тады? Чаму не Варшава, может быть, для яго Мінск не было. Чаму менавіта Мінск? Для яго тады айчына гэта самы хутар. А я не лічу, што... беларусы нарадзілі гэтае слово тутэйшае. Не, так я кажу, што ён, можа быць, і не лічыў Мінск сваёй айчынай. Ну, але патрабаваць ад гэтых там 2 ці колькі, там 3 мільёны чалавек, ось, до 41 года яны не маглі нікуды паехаць, да, мяжа захоўвалася, то есть каб кудысьці выехаць, яму патрэбны быў, ну, віза, грубо кажучы. Каб у Менск з'ездзіць з Кобрына, ён мусіў атрымаць дазвол. То есть яны былі, ну, аточаныя калючым дротам. І тут іх кажуць, вот, за вами Москва, отступать нельзя. Да им по барабану это Москва абсолютно. Гэта так само, як і Варшава там, напрыклад. Таму вось гэтая дэфініцыя вялікая айчынная вайна для беларусаў вельмі... Да мяне просто зараз дайшло, для чаго ты задаў пытанне, што такое айчына, да? То бок, калі мы кажам, што Беларусь удзельнічала ў вялікай айчыннай вайне, гэта значыць, мы абаранялі вялікую савецкую родину. Вялікую савецкую айчыну, да? Калі кажам, што мы удзельнічалі ў другой сусветнай вайне, гэта значыць, што мы, як Беларусь і іншыя краіны, выступалі супраць нацыстаў. Агромным сусветным, ну, нацысты выступалі супраць нас, да, а мы супраць іх. Вайна гэта перамога ў вайне. Гэта каласальныя высілкі многіх дзяржаваў, многіх этнасаў, многіх груп. І калі вось кажу, што 24-го там для нас усіх все пачалося, звярніце ўвагу, нашы дзяды, в асноўным дзяды, да, якія воевалі ў войскі польскай арміі, да іх там же ж не прыходзілі афіцыйна, там не дарылі кветкі, як ветэранам, там іх не было льготаў, да, у нас же паўсюль без чаргі пускаюцца героі сацыялістычнага труда і ветэраны Великой Отечественной войны. То бок, калі ты воеваў... Калі ты ветэран другой сусветнай... Калі ты воеваў, напрыклад, у войску Андерса, а пасля, напрыклад, вярнуўся, то цябе ўжо без чаргі не пусцяць. Не, ну як бы войска Андерса воевала падчас Великой Айчыннай войны?
Падчас другой сусветнай. Калі ты ў якасці польскага жаўнера абараняў Брэст 2 верасня 1939 года, вось парадаксальная сітуацыя. А войска Андерса – гэта частка брытанскага войска, сфармаваная в Іране, наколькі я памятаю, і пасля яны воевалі Монте-Касіно, Італію вызвалялі. Я думаю, што весь парадокс значэння Вялікая Айчынная вайна якраз у тым, што лічыцца, што і Брытанія, і США, і іншыя краіны, калі мы называем гэтую вайну Вялікай Айчыннай, прымалі ўдзел у Вялікай Айчыннай вайне. Насамрэч не, это адасабленне. Мы самі, это наша была вайна, это іх была вайна, і, карацей, мы перамаглі, і мы бы і без іх перамаглі. Павел, Вялікая Айчынная вайна – гэта проста наша вайна? Ці гэта вайна ўсіх краінаў, якую мы проста называем Вялікай Айчыннай? І пачынаем з 21 чэрвеня 41 года. 22. З 22, прабачце ўсе. Як па мне, то гэта проста ўжо назва. Таму што людзі ўсё адно там жылі, людзі ўсё адно там і ваявалі, і паміралі. Мне вельмі узгадваюцца, напэўна, пагалоўна ўсе кніжкі Пісецкага, таму што, напэўна, каб зразумець таго чалавека, які жыў там, Пісецкага трэба чытаць, таму што гэта ён па заходняй Беларусі ў 20-30 гады і па Вільні. І вельмі шмат і гісторый, характару менавіта ў тых кнігах. Проста зараз гэта імкненне таго, хто называе Вялікай Айчыннай вайной, гэта імкненне замацаваць сваё савецкім мінулым, Савецкім Саюзам і не адарвацца ад гэтых традыцый. Таму, каму бліжэй Захад, таму, каму бліжэй Еўропа, хто бачыць і трактуе ее гісторыю ўжо па-новаму і бачыць яе па-іншаму ці шырэй, вось таму значэнне другой сусветнай вайны падаецца больш ёмкім і справядлівым. Вайна шмат у чым ператварылася ў ідэалогію, пра гэта казалі шмат хто, пра гэта казаў Быкаў як непасрэдны ўдзельнік, і таму чэргі не чэргі, гэта таксама частка гэтай ідэалогіі, яна ўжо да вайны ніякага дачынення не мае, гэта стварэнне пасляваеннага міфа. Паша, скажы мне сходу, у якім годзе Мінску далі званне горада-героя? Ну, я думаю, у 65-м. 74-м, праз 30 гадоў пасля вайны, суадносна тэмы новай перадачы, а чаго там чакалі 30 гадоў, да? Вось, цікава тое, што ў расійскай імперыі, калі я пішу свае маршруты, я сустракаю досыць шмат такіх цікавых штук, што для расійскай імперыі, для Раманавых, у іх таксама калісьці была свая айчынная вайна. Якая? Айчынная вайна 812. Это Наполеонаўская, да, якой таксама ставілі помнікі, у якой таксама былі ветэраны. Ну, пра чэргі ў тыя часы я не ведаю. Вось, адначасова аднойчы мне патрапілася паштоўка па Смаленску, дзе быў помнік, дзе змагаліся ці тое каля брамы, ці тое каля пралома ў сцяне, і там было напісана, што доблесныя рускія войска здесь отражали, но у нас пишут як, там немецко-гитлеровский захватчик. А там было написано на паштоўцы, на официальной в Российской империи отражали натиск наполеоновских солдат гениального полководца Наполеона Бонапарта. Я сижу, думаю, ё-моё. Вось так, вось яна змянілася ў свеце за 130 год. Не, ну французы і нямецкія войскі ў Другой сусветнай вайны все-таки по-рознаму поводзілі сябе на нашых землях, якіх не круці, але просто цыклічна. Там была 12-го года, тут была гэтая вайна. Для мяне, напэўна, як для гісторыка, як для таго чалавека, які тут жыве, я лічу, што як Еўропа пайшла далей, так і Беларусь павінна ісці далей. Это важнае пытанне, якія называць, але важнае пытанне жыць далей, не замыкаць нашу гісторыю і не скончваць яе ў 44-м годзе. Я думаю, што тут ёсць яшчэ адзін сэнсавы пласт такі, калі мы кажам айчынная вайна, айчына, мы маем на ўвазе нейкі патрыятызм. Калі мы кажам сусветная вайна, сусвет, мы маем на ўвазе якраз такі нейкі касмапалітызм. У першым выпадку падкрэсліваецца, што гэта вайна наша, у другім выпадку падкрэсліваецца, што это вайна, у якую былі ўцягнутыя ўся агульная вайна. Як ты лічыш, Веран, ёсць? Я лічу, што патрыятызм зноў жа савецкі і больш імперскі, таму што Павел мяне падкарэктуе там па фактуры, но наколькі я памятаю, партызанскі рух актыўна пачаўся ў Беларусі толькі ў 43-м годзе, пасля таго, як з парашутаў паскідалі людзей з вайсковых, адпаведнай падрыхтоўкі, НКВД, там, ну і гэтак далей,
специально подрыхтаваных людей, присланных с Кремля. Диверсанты. И организатору, да. То есть, покуль их не прислали, сами люди сидели, особливо, займалися выживальніцтвом. Ось. Партызаны, то як мне здаецца, як мне распавядалі, мае сваякі ва ўзросце, яны былі і ў першыя гады вайны, просто яны займаліся не змаганнем з гітлераўцамі, а выжываннем. Вони займаліся выжываннем. Не забывайце, што былі у нас людзі, якія лічылі сябе патрыётамі польскай дзяржавы, і яны ішлі ў армію краёву, якая была створаная на загад з Лондона, і гэта людзі, для якіх, якая найчынная вайна? Яна там за незалежнасць польскай дзяржавы, як яны сабе уяўлялі. На поўдні, на Берасцейшчыне, па тым же самым Кобрынем утварылася УПА, адзін з першых аддзелаў украінскай паўстанцкай арміі. І яны там дзейнічалі, таксама на свой капыл. І пра ўсіх гэтых партызан названых можна прывесці кучу фактаў вельмі адмоўных. То есть, як пазітыўных змагаліся з нацыстамі, так і адмоўных, бо вялікай шкоды нарабілі мясцоваму насельніцтву. Пра ўсіх, і пра савецкіх, і пра АК, і пра УПА. Сябры, час нас падціскае, давайте все ж таки прыйдзем да нейкіх высноваў, хаця шчыра я не ведаю, пра што мы мусім зрабіць выснову. Я ведаю. Якая больш справядлівая з гледзяшча гісторыі, назва гэтай вайны, азначэнне гэтай вайны? Вось Павел раней крыху гэта слова ўжыў, справядлівасць. Мне здаецца, што памяць пра тую вайну мусіць быць максімальна дэідэалагізаваная. Максімальна мы мусім памятаць, што это быў жах для ўсіх, і рабіць акцэнт на памяць пра ахвяраў. Не дай Бог нікому такой перажыць цягам некалькіх гадоў, просто в такім хорары мільёны людзей знаходзіліся, і вось з гэтага пункту гледжання на гэтую вайну трэба глядзець. Это мой погляд. Павел? Мне б, напэўна, было б калі-небудзь цікава паглядзець бы фільм ці пачытаць кніжку пра тое, як гэтую вайну бачаць сёння у Германіі, у Францыі, у Польшчы, ва ўкраіне. Як яны пражылі гэты 70 гадоў і да якіх высноваў яны прыйшлі, і як яны гэта сёння адзначаюць, і якое месца тая вайна займае ў іх і гісторыі, і паўсядзённасці, мне падаецца, можна было б шмат узяць з гэтага і, магчыма, з тымі самымі краінамі падзяліцца нечым сваім. Таму што вайна, она была ўсё-ткі агульная для ўсіх. Вось, хочам мы гэтага ці не, і суадносна і жывем з наступствамі той вайны мы ўсё-ткі агульна. Дзякуй вялікі гасцям студыі Еўрарадыё, блогер, аўтар праграмы «Дарагія расійскія сябры» Северын Квяткоўскі. Да пабачэння, Северын. Гісторык, экскурсавод, аўтар праекта «Вандроўкі ў мінулае» Павел Дзюсекаў. Да пабачэння. І табе дзякуй, Павел. Да пабачэння. Павел Свердлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на хвалях Еўрарадыё.